На заклік далучыцца да акцыі па бязвыплатным донарстве крыві адклікаюцца не толькі асобныя людзі, але і цэлыя прадпрыемствы. На птушкафабрыцы «Дружба» зрабіць добрую справу выказала жаданне, можна сказаць, рэкордная колькасць чалавек. В этом году первый раз у нас случился День донора, и мы не думали, что так организуется хорошо. Людей очень много желающих. План был нам 20 человек, записалось 60 человек, и еще бы были желающие. Но люди отнеслись к этому с пониманием, чтобы поделиться своей кровью, чтобы кому-то подарить жизнь, скажем так. Большасць працаўнікоў птушкафабрыкі здаюць кроў упершыню. У асноўным гэта мужчыны, але ёсць і прадстаўніцы прыгожага полу. Вікторыя Каснерык трошкі хвалюецца, але спадзяецца, што яе кроў 4-й станоўчай групы абавязкова камусьці спатрэбіцца. Кровь я сдаю первый раз. Оказалась у меня редкая группа крови. Откликнулась я на сдачу крови, потому что считаю, что нуждаются люди. А вось Александр Чарнагрэбель, які працуе на прадпрыемстве вадзіцелем, ужо донар з вопытам. Ён здае кроў у 6-й раз і яшчэ ніколі не ўзяў за гэта грошай. Это делается для того, чтобы, как говорится, от торбы, тюрьмы и от больницы никогда не зарекайся. Любому человеку может пригодиться эта кровь. Кожны з гэтых добраахвотнікаў унёс асабісты ўклад у справу развіцця бязвыплатнага донарства, на якой наша дзяржава трымае курс ужо з 2013 года. Гэта практыка, якая падтрымліваецца Сусветнай арганізацыяй аховы здароўя і ажыццяўляецца ў вялікай колькасці краін. Подсчитано, что каждый третий человек в течение всей жизни когда-то и получает переливание крови. Кроме того, у нас приоритетным является наращивание высокотехнологичных операций в кардиохирургии, ортопедии, онкологии. При всех этих технологиях необходимо переливание крови и ее компонентов. До 2020 года беларускія станцыі пералівання крыві плануюць перайсці на сістэму рэгулярнай бязвыплатнай добраахвотнай здачы крыві. А зэканомленыя такім чынам сродкі пойдуць на далейшае развіццё медыцынскага абслугоўвання і закупку сучаснага абсталявання. Алена Ракуцька, Цярына Страха, Юрый Титоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».